У гэты чацвер 14 сакавіка ў Шклове быў урачыста адкрыты першы ў горадзе і раёне магазин гандлёвай сеткі «Еўраопт». Сучаснае гандлёвае і халадзільнае абсталяванне, плошча больш 700 квадратных метраў і заўсёды свежыя прадукты. Усе падрабязнасці далей. Ва ўрачыстай цырымоніі адкрыцця супермаркета прынялі ўдзел кіраўнік спраў Шклоўскага райвыканкама Васіль Малалеткін, аперацыйны дырэктар гандлёвай сеткі «Еўраопт» Уладлена Трошкін и дырэктар гандлёвага объекта Галина Иванова. Мы очень рады, и все шкловчане, в том, что к нам прошел такой замечательный магазин «Еўраопт», который уже по всей Беларуси везде не есть, вот и дошел до Шклова. Это хорошо даже тем, что на базе «Еўраопта» у нас создано более 40 рабочих мест. Это тоже для нашего города большой плюс. Ну и надеемся, что прошедший, посмотревший, здесь очень приемлемые цены. Естественно, есть конкуренция. Я хочу только сказать руководителям «Еўраопта» удачи в этом плавании и выжить. Конкуренция есть конкуренция. Шкловчане в целом очень довольны открытием магазина. И надеемся на то, что «Еўраопт» доверие оправдает. Операцыйны дырэктар гандлёвай сеткі «Еўраопт» Уладлена Трошкін адзначыў, што кампанія была зацікаўленая ў тым, каб пачаць працу ў Шклоўскім раёне і ўдзячная мясцовай уладзе за прадстаўленую магчымасць. Мы видим, что в последнее время растет доверие к крупным операторам рынка на региональном уровне. А вместе с тем и укрепляется понимание того, что совокупность магазинов разных форм собственности, государственной потребительской кооперации, частных крупных сетей малого бизнеса и составляют ту единую среду большого числа магазинов местной торговли, которые дают необходимый уровень конкуренции, достойный ассортимент и приемлемые цены. Площа нового супермаркета 729 квадратных метров. Продуманная планіроўка прасторы, сучаснае гандлёвае і халадзільнае абсталяванне дазволілі размесціць тут звыш 4600 таварных пазіцый. Гэта значыць, што пакупнікі атрымалі магчымасць набыць тавары шырокага харчовага асартыменту, хлебабулачныя і каўбасныя вырабы, мяса і рыбу, малочку, бакалею, а таксама, вядома, гародніну і садавіну. Традыцыйна моцны сегмент сеткі «Еўраопт». Ёсць тут і нехарчовыя тавары штодзённага попыту, гаспадарчыя дробязі, бытавая хімія і касметыка, тавары па догляду за дзецьмі і для хатніх жывёл. Зрэшты, ёсць у новым супермаркеце «Еўраопт» і фірмовая фішка. Па-першае, шырокі выбар тавараў уласных гандлёвых марак, якія адрозніваюцца прывабнай цаной, а яшчэ багаты выбар прадукцыі уласнай вытворчасці. Гэта кулінарныя вырабы і паўфабрыкаты, мясная курыная раздзелка, участак дапікання і грыль. Адзначым таксама зручны час працы магазина з 9 часоў до 22 часоў без выходных, што дазваляе людзям набыць неабходныя тавары ў любы час, па якім бы графіку не даводзілася працаваць. Словам, пакупнікі задаволены. Магазин вельмі добры, прыгожы, с прыемнымі ценами. Мы дождались наконец-то открытия нашего магазина «Еўраопт». Очень приятно. Приятно за то, что уже во всех районах были, а на сей день уже есть и у нас, в Шкловском районе. Замечательно. Ассортимент очень огромный, выбор прекрасный. Просто приятно, когда люди могут покупать то, что ему хочется. Нам очень повезло, что наконец-то мы дождались такое событие грандиозное. Мы очень долго ждали, когда откроется у нас «Еўраопт» в Шклове. Очень довольна. Я всегда за здоровую конкуренцию. Очень рада, что может любой наш шкловчин выиграть какой-то приз денежный. Может, кто-то выиграет у нас квартиру наконец-то. Цены очень приемлемые, ассортимент очень широкий, поэтому все очень классно. Адкрыццё падаравала шклаўчанам нямала яркіх эмоцый. Іх чакалі шматлікія дэгустацыі, конкурсы з уручэннем салодкіх падарункаў, анімацыйная праграма для дзяцей. Кожная пакупніца атрымала ў падарунак прыгожую ружу, а кульмінацыя свята стаў канцэрт на адкрытай сцэне.